Менск поплыў, а ў прызыўнікоў не хочуць прызнаваць эпікрызы. Сілавікі будуць правяраць працаўладкаванне былых калегаў. Расейцу не спадабаўся гучны храп беларуса, і ў выніку адбылося страшнае. Беларусь не зможа ўратаваць Расею з бензінам, і як беларуская сям'я чарніцы з дапамогаю ТРЭЦ прадавала. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, з вами Владислав Корсак. Лайк, падпіска, калі бяспечна. Рушым. У Беларусі павялічваецца колькасць аварыяў з удзелам кіроўцаў сталага веку. Паводле за першае сёлетняе паўгоддзе старэйшыя за 70 гадоў кіроўцы сталі вінаватымі ў 62 дарожна-транспартных здарэнняў, у якіх загінулі 6 чалавек, яшчэ 65 атрымалі траўмы. У сувязі з гэтым міліцыянты звярнуліся ў Мінздароўя з пасылам пра неабходнасць улічваць такую статыстыку падчас медычнага агляду пажылых кіроўцаў і допуску іх да дарожнага руху. Пры гэтым гаворкі пра ўвядзенне ўзроставых абмежаванняў пакуль няма. У Беларусі права кіраваць транспартам па-ранейшаму вызначаецца не векам, а станам здароўя. Сярод медычных супрацьпаказанняў дэмэнцыя, эпілепсія, цяжкія парушэнні зроку, неўралагічныя захворванні ды іншыя станы, якія могуць уплываць на бяспеку дарожнага руху. Просто так ты ад нас не сыдзеш. У Беларусі пачынаюць цягам 5 гадоў адсочваць працаўладкавання былых вайскоўцаў і працаўнікоў сілавых структураў, звольненых паводле так званых дыскрэдытацыйных абставінаў. Адпаведны ўказ падпісаў Лукашенка. Паводле дакументу сілавыя ведамствы не радзей якраз на паўгода будуць атрымліваць звесткі пра месца працы сваіх былых калегаў праз фонд сацыяльнай абароны насельніцтва. Калі высветліцца, што былы сілавік заняў кіруючую пасаду ў дзяржаўнай або прыватнай арганізацыі, інфармацыю перададуць мясцовым уладам, цытата, для прыняцця захадаў рэагавання ў адпаведнасці з заканадаўчымі актамі. Указ таксама пашырае пералік падставаў, што лічацца дыскрэдытацыйнымі. Сярод іх асобныя выпадкі страты допуску да дзяржаўных сакрэтаў, а таксама іншыя падставы, прадугледжаныя палажэннямі аб праходжанні службы ў сілавых структурах і дыпламатычнай службе. Не пагадзь, у Менску моцная залева ускладніла сітуацыю на дарогах. Паводле звестак ДАІ, у ліку падтопленых вуліц Лучанка, Леніна, скрыжаванні Маскоўскай, Талстога, Аэрадромнай і Чкалава. Кіроўцам варта быць асабліва асцярожнымі, не рабіць неабдуманых манеўраў, не спрабаваць праехаць праз затопленыя ўчасткі, уключаць бліжняе святло. Вось як выглядаюць сёння менскія вуліцы і не толькі вуліцы. Ніколі такога не было, і вось ізноў. У Шчучынскім раёне падчас праверкі на адным з аграпрадпрыемстваў алкатэстер паказаў 3,6 праміля алкаголю ў аднаго з жывёлаводаў. З ягоных словаў, напярэдадні ён адзначаў дзень нараджэння з сябрамі, але раніцай усё ж выйшаў на змену. Што праўда, доўга папрацаваць небараку не ўдалося. Цяпер працаўніку пагражае дысцыплінарнае спагнанне ажно да звальнення. Але ж хто прыйдзе яму на замену? З улікам кадравага стану ў аграрна-прамысловым комплексе Беларусі хутчэй за ўсё мужчына абыдзецца менавіта дысцыплінарным спагнаннем. Беларускія ваенкаматы змянілі падыход да медычных дакументаў прызыўнікоў. Як паведамляюць юрысты, усё часцей эпікрызаў з гісторыяй хваробы ўжо недастаткова. Замест іх патрабуюць спецыяльныя медычныя акты, атрымаць якія цяжэй і даўжэй. Калі прызыўнік не паспяе сабраць патрэбных дакументаў, яго могуць прызнаць прыдатным да службы, нягледзячы на хваробы. Акрамя таго, у некаторых выпадках патрабуюць пацвердзіць дыягназ праз абследаванне ў стацыянары, нават калі гэта не прадугледжана дзейнымі інструкцыямі. Паводле юрыстаў, гэткім чынам ваенкаматы ўзмацнілі кантроль перад восеньскім прызывам, які традыцыйна пройдзе ў Беларусі з верасня да лістапада. Падрабязнасці на сайце Белсату. У Расіі на 7 гадоў калоніі строгага рэжыму за наўмыснае прычыненне цяжкой шкоды здароўю, што з неасцярожнасці прывяло да смерці чалавека, асудзілі мясцовага жыхара Яўгена Мешчаракова. Мешчаракоў забіў беларуса, бо той храпеў. Паводле матэрыялу справы, трагедыя адбылася ў так званым рабочым доме ў расійскім Падольску, то бок калі людзям даюць дах над галавой у абмен на нейкую працу. У ракавую ноч беларус, імя якога не называюць, быў моцна п'яны, гучна хроп і размаўляў у сне, чым замінаў іншым жыхарам спаць.
Старэйшы па доме некалькі разоў патрабаваў цішыні, а калі гэта не дапамагло, нанёс беларусу некалькі удараў кулакамі па галаве. Раніцай пацярпелага знайшлі ўжо без прыкметаў жыцця. Экспертыза вызначыла, што смерць наступіла ад цяжкой чэрапна-мазгавой траўмы. Вытворчасць бензіну ў Расіі упала да прыкладна 65% ад сезоннай патрэбы. Паводле крыніцаў Reuters, дэфіцыт складае цяпер каля 40-45 тысяч тоннаў паліва штодня. Financial Times паведамляе, што праблемы ўжо закранулі каля 50 мільёнаў чалавек. У шэрагу рэгіёнаў бензін альбо адсутнічае, альбо яго продаж абмежавалі. Уводзяць ліміты, графікі запраўкі і нават QR-коды. Расія спрабуе кампенсаваць нястачу імпартам з Беларусі, Казахстану і, магчыма, Індыі. Але паводле падлікаў нават рэкордныя пастаўкі беларускага бензіну могуць закрыць толькі каля 3 дзён дэфіцыту за месяц. Украіна сцвярджае, што паліўны крызіс стаў вынікаў удараў па расійскіх нафтаперапрацоўчых заводах і абяцае працягваць такую кампанію. Расійскія ўлады прызнаюць праблемы, але называюць іх часовымі. Падрабязнасці ў грунтоўным матэрыяле Алеся Наваборскага на belsat.eu. 3 гады таму ў зняволенні памёр беларускі мастак, перформер, актывіст і палітвязень Алесь Пушкін. Спадару Алесю было ўсяго 57 гадоў. Паводле праваабаронцаў і блізкіх ён доўгі час не атрымліваў неабходнай медычнай дапамогі, а ў шпіталь быў дастаўлены занадта позна. Алесь Пушкін быў адным з самых яркіх і смелых прадстаўнікоў сучаснага беларускага мастацтва, не баяўся казаць праўду нават тады, калі за гэта даводзілася плаціць свабодай. Еўрапарламент ухваліў маштабнае абнаўленне правілаў для авіяпасажыраў. Калі іх канчаткова зацвердзіць Рада Еўразвязу, то авіякампаніі павінны будуць хутчэй вяртаць грошы за скасаваныя або затрыманыя рэйсы, а таксама бясплатна саджаць дзяцей да 14 гадоў побач з бацькамі. У кошт стандартнага білета уключаць ручную паклажу. Пасажыры ж змогуць бясплатна выпраўляць памылкі ў сваіх звестках і атрымліваць электронны пасадачны талон без абавязковага выкарыстання праграмнага забеспячэння авіякампаніі. Пры гэтым захаваецца права на кампенсацыю ад 250 да 600 еўраў за працяглыя затрымкі рэйсаў. Калі Рада ЕЗ падтрымае рэформу, новыя правілы могуць уступіць у сілу пасля летняга сезону 2027. Падрабязнасці на belsat.eu. Сям'я з Менску за 5 дзён зарабіла 700 рублёў на продажы чарніцаў. Вікторыя і Арцём спачатку збіралі ягады толькі для сябе, але вырашылі выставіць абвестку продажу ў сацыяльнай сетцы Threads. Попыт атрымаўся нечакана вялікі. Пакупнікі замаўлялі адразу 5, а часам і 10 літраў. Збіральнікі прадавалі чарніцы па 20 рублёў за літр. Кажуць, што ўсе кліенты прыйшлі менавіта з Threads. Што праўда, лёгкімі гэтыя грошы не назавеш. Каб сабраць 5-6 літраў ягад, даводзілася выходзіць у лес яшчэ на досвідку і працаваць да абеду. Ды яшчэ і змагацца з камарамі, кляшчамі, а нават і сустрэцца з ласём. Нягледзячы на поспех працягваць гандляваць чарніцамі гэтым летам яны не плануюць, не стае часу. Вікторыя і Арцём адзначаюць, што сёлета ў беларускіх лясах багаты ўраджай. Ягадаў хопіць усім, хто не палянуецца пайсці ў лес. На гэтым развітваюся, сябры, стаўце лайк і падпісвайцеся на канал. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе.